На календары жнівень, і гэта азначае, што прыйшоў час падвесці вынікі ліпеня. Вітанкі! Вы на канале Шпацыр сланоў, за мікрафонам Андрэй. І сёння мы пагутарым пра найбольш важныя і цікавыя авіяцыйныя падзеі, на мой асабісты погляд, якія адбыліся ў мінулым месяцы. На авіабазе каралевскіх ВПС у брытанскім Глостершыры адбыўся буйнейшы ў свеце ваенны авіасалон Royal International Air Tattoo, які адсвяткаваў 40-годдзе на гэтай пляцоўцы. Галоўнай тэмай шоу стала Eyes in the Skies, прысвечаная самалётам і верталётам, якія выконваюць заданні выведкі, патрулявання, назірання і пошуку ратаўнічых аперацый. З 18 па 20 ліпеня больш за 170 тысяч гледачоў сталі сведкамі захапляльных паветраных паказаў і статычных экспазіцый, у якіх удзельнічалі больш за 200 самалётаў з 30 краін свету. Сярод яркіх момантаў дэбют двух знішчальнікаў JF-17 Thunder ВПС Пакістана, а таксама іх Сі-130H, які атрымаў узнагароду канкурс d'Elegance за лепшы знешні выгляд. Нягледзячы на адмену некаторых удзельнікаў, такіх як іспанскі Harrier, шоу уразіла разнастайнасцю тэхнікі і майстэрствам пілотаў. Мерапрыемства сабрала рэкордныя 26 мільёнаў фунтаў стэрлінгаў для дабрачыннага фонда каралеўскіх паветраных сіл і пацвердзіла свой статус галоўнай авіяцыйнай падзеі года. Сто гадоў таму, 22 ліпеня 1925 года, была зарэгістравана кампанія Pratt & Whitney. Вызначальным дасягненнем яе першы год была распрацоўка і вытворчасць радыяльнага рухавіка R1340 Wasp. Дзякуючы росту і пастаяннаму развіццю у 20 стагоддзі кампанія Pratt & Whitney з'яўляецца адным з найбуйнейшых вытворцаў авіяцыйных рухавікоў у свеце і налічвае больш за 45 тысяч працаўнікоў. Больш за 85 авіякампаній выкарыстоўваюць яе новыя рухавікі на сваіх камерцыйных самалётах. А ваенныя рухавікі Pratt & Whitney уключаюць F-135 для F-35 Lightning II, F-119 для F-22 Raptor, сямейства F-100 для F-15 Eagle і F-16 Falcon і шмат іншых. У ліпені пачаліся наземныя выпрабаванні эксперыментальнага самалёта X-59 Quest. Самалёт быў пабудаваны для NASA кампаніяй Skunk Works, падроздзелам Lockheed Martin, знакамітым распрацоўкамі U-2, SR-71 Blackbird і F-117. Ён распрацаваны ў рамках праекта Low Boom Flight Demonstrator, закліканы радыкальна знізіць узровень шуму ад звышгукавога удару, замяніўшы гучны гукавы хлапок на мяккі гук, параўнальны з плясканнем дзвярэй аўтамабіля. Пасля выпрабавань самалёт перададуць NASA і пачнуцца эксперыменты з палётамі над гарадамі США з ацэнкамі ўспрымання шума жыхарамі. Поспех X-59 можа змяніць правілы звышгукавых палётаў над сушай, што адкрые шлях для звышгукавой камерцыйнай авіяцыі. Великабрытанія фактычна спыніла вытворчасць знішчальнікаў Eurofighter Typhoon за адсутнасці заказаў. Як паведамляе Financial Times, апошні самалёт паводле кантракту з Катарам ад 2017 года на суму 5 мільярдаў фунтаў гатуецца да адпраўкі, а зборачныя лініі ўжо спынены і працаўнікі там не задзейнічаны. Урад Великабрытаніі не размяшчаў заказы на Eurofighter Typhoon з 2009 года, аддаўшы перавагу закупцы амерыканскіх знішчальнікаў 5-го пакалення F-35. Гэта вызвала занепакоенасць у парламенце і прафсаюзах, дзе ўказваюць на магчымасць страты ключавых навыкаў у аэракасмічнай галіне. Перамовы аб новых экспартных кантрактах з Катарам, Саудаўскай Аравіяй і Турцыяй працягваюцца, але іх адсутнасць можа прывесці да незваротных наступстваў для брытанскага авіапрама. Міністэрства абароны падкрэслівае, што Тайфун застанецца асновай супрацьпаветранай абароны краіны да 2040-х гадоў, але будучыня вытворчасці застаецца пад пытаннем.
24 липня 2025 года поблизу аэропорта Тында Амурской области отбылася авиакатастрофа самолета Ан-24РВ авиакомпанії «Ангара», яка забрала життя 48 чоловік, з яких було 42 пасажира і 6 членів екіпажу. Самолет, побудованный в 1976 году, разбился при заходе на другий круг у 15 километрах от аэропорта Тында. Рятувальницкие службы, які прибыли на место, выживых не знайшли. – 12 липня Бюро расследования авиационных здарений Индии выпустило попереднюю справдачу по катастрофе Боинга 787 Air India рейсу Air India 171. Паводле ее самолет был справный, экипаж, отпашивший из Ферозы, имели богатый досвід на гэтым типе. Капитан и другий пилот 8 и 1000 часов налету суадносно. Причиной катастрофы стали пераведзены ў пазіцыю катов выключена стоп-краны рухавікоў. Стоп-краны маюць блокіратары выпадкового выключения и не могли быть выключены сами. Пилоты заўважылі праблему, але поздно. По самапісцам бачна, што пачала расці тэмпература за турбінамі, але самалёту не хапіла цягі, каб працягнуць палёт, і праз 32 секунды пасля взлёту ён рухнуў на зямлю. Следчыя зараз будуць разбірацца, хто намысна ці выпадкова выключыў рухавікі, і гэта ўсё, што вядома на гэты момант. Антонов Ан-124, які належыць авіакампаніі авіяліній Антонова, пакінуў Кіеў пасля больш чым 3 гадоў прастаяння ў сталіцы краіны. Паветранае судно, якое прыбыло ў Лейпциг 11 ліпеня, стало рэдкім выпадкам, калі паветранае судно, камерцыйнае ці некамерцыйнае, было вывезена з Украіны падчас паўнамаштабнага ўварвання Расіі ў краіну. – 28 ліпеня адбыўся масавы збой у рэйсах авіакампаніі «Аэропорт». Адказнасць за вывод з ладу ўнутраных сістэм аэрафлота узялі на себя дзве хакерскія групіроўкі. Хакеры заявілі, што больш за год таму яны праніклі ў сетку аэрафлота. У паведамленні, апублікаваным у Telegram, была апісана маштабная аперацыя, у выніку якой была цалкам знішчана ўнутраная IT-інфраструктура авіакампаніі. Яны заявілі, што каля 7000 фізічных і віртуальных сервераў былі знішчаны разам з базамі дадзеных, камп'ютарнымі супрацоўнікаў і карпаратыўнымі сістэмамі. Хакерская групоўка заявіла, што атрымала доступ да крытычна важных платформаў, якія выкарыстоўваюцца ў авіакампаніі, у тым ліку SharePoint, Exchange, CRM і 1С. Таксама сцвярджалася, што авіакампанія скрала запісы назірання і праслухоўвання дадзеных унутраных перапісак агульным аб'ёмам больш за 12 тэрабайт. Гэта гісторыя яшчэ не скончылась і будзем назіраць за падзеямі. І навіна не зусім ліпінская, але хутчэй за ўсё вы пра яе не чулі. У 25 годзе США прынялі на ўзбраенне новы баявы самалёт OA-1K Skyrider 2. І вы, напэўна, думаеце, што гэта нейкі высокатэхналагічны самалёт 5-го пакалення. Ну і так і не. Высокатэхналагічная версія сельскагаспадарчага самалёта Air Tractor AT-802, распрацаваная кампаніяй L3 Harris Technologies для камандавання спецыяльных аперацый ВПС США. Названы ў гонар легендарнага штурмавіка А1 Skyrider, гэты самалёт стаў першым з часоў В'етнамскай вайны, які выкарыстоўвае шасі з хваставым колам, што запатрабавала асаблівай падрыхтоўкі пілотаў. Skyrider 2 створаны ў рамках праграмы Armed Overwatch для падтрымкі сіл спецназа ў цяжкадаступных рэгіёнах. Абсталяваны сучаснымі датчыкамі, высокадакладнымі ракетамі і бомбамі, ён забяспечвае блізкую авіяцыйную падтрымку, разведку і дакладныя ўдары. Яго прынялі на ўзбраенне дзякуючы нізкім коштам закупкі абслугоўвання, а таксама магчымасцю працаваць з непрадыктаваных палос у аддаленых раёнах. І мы абавязкова зробім асобнае відэа па гэтаму вельмі цікаваму самалёту, калі пра яго з'явіцца больш інфармацыі. Гэта быў канал Шпацарсанов. Падтрымайце мяне, калі ласка, падабайкай і падпіскай, а таксама напішыце ў каментарах, якія авіяцыйныя тэмы асвятліць у наступных відэа. Давайце разам развіваць беларускамоўны YouTube.